Вітаем, вы слухаеце курс аўдыёлекцыі на палатно. Гэта серыя падкастаў пра дзікі захад. У ёй мы даследуем невядомыя тэрыторыі, легендарныя постаці і цікавыя гісторыі, якія сфарміравалі дзікі захад. Што робіць дзікі захад такім захапляльным? Легендарныя перастрэлкі, дзёрзкія разбойнікі ці суровыя праваахоўнікі. Магчыма, гэта дух прыгод і абяцання новага пачатку. Дзікі захад – гэта сумесь фактаў і выдумкі, міфаў і рэальнасці. Галівуд і літаратура рамантызавалі гэты перыяд, але рэальныя гісторыі іншыя і яшчэ больш пераканаўчыя. Незалежна ад таго, ці з'яўляецеся вы аматарам гісторыі, фанатам вэстэрнаў або проста цікавіцеся гэтым захапляльным перыядам, у нас ёсць нешта цікавае менавіта для вас. Лекцыя 6. Хто прыдумаў той дзікі захад, які мы ведаем? Мы акунемся ў міфы і легенды, якія сфарміравалі наша разуменне гэтай знакавай эпохі. Мы будзем аддзяляць факты ад выдумкі і раскрываць праўду, якая стаіць за гэтымі гісторыямі, ад неверагодных герояў да вядомых злачынцаў. Дзікі захад багаты гісторыямі пра смелыя подзвігі, эпічныя разборкі і маляўнічых персанажаў. Многія з гэтых гісторый з цягам часу былі рамантызаваныя і прыгожаныя, ствараючы міфалогію, якая часцей была выдумкай, чым фактам. Гэтыя міфы адыгралі сваю ролю ў фарміраванні культурнай ідэнтычнасці амерыканскага захаду. Возьмем, да прыкладу, дзікага Біла Хікака. Жыццё Хікака, вядомага як стралка і сваёй драматычнай смерцю, стала тэмай незлічоных кніг і фільмаў. Але колькі праўды ў яго легендзе? Дзікі Біл Хікак сапраўды быў дасведчаным стралком і харызматычнай асобай. Ён служыў законнікам у некалькіх прыгранічных гарадах і ўдзельнічаў у шматлікіх перастрэлках. Тым не менш, многія гісторыі пра яго былі перабольшаныя ў раманах і газетах таго часу. Напрыклад, існавала гісторыя пра тое, як Хікак голымі рукамі забіў мядзведзя. І гэта была чыстая выдумка. А смерць Хікака ў Дэдвудзе – адна з самых вядомых гісторый. Яго забілі стрэлам у патыліцу падчас гульні ў покер, і ён у гэты час трымаў руку з тузамі і васьмёркамі, а якая атрымала назву «Рука мертвяка». Такая драматычная смерць толькі дапоўніла яго легенду. Яшчэ адна легендарная асоба – Джэсі Джеймс. Джеймса часта малявалі як Робін Гуда, які крадзе ў багатых, каб раздаць багацці бедным. Але рэальнасць была крыху іншай. Джеймс служыў у войску канфедэрацыі падчас грамадзянскай вайны і працягваў, так бы мовіць, ваяваць пасля. Яго галоўнай матывацыяй была не барацьба супраць паўночнай агрэсіі, а асабістая выгада. Рамантызаваны вобраз Джэсі Джеймса як высокароднага разбойніка ў значнай ступені з'яўляецца прадуктам народных аповедаў і пазнейшых галівудскіх вобразаў. Міф пра высокароднага разбойніка распаўсюджваўся і на Білі Кіда. Білі Кід сапраўды быў харызматычным і ўмелым, але многія гісторыі пра яго былі перабольшанымі. Гісторыі пра тое, як ён забіў 21 чалавека па адным за кожны год свайго жыцця – легенда. Ці, да прыкладу, легендарная перастрэлка ў Тумстоўне – яшчэ адзін яскравы момант у гісторыі дзікага захаду. Падзея была рэальная, а вось яе адлюстраванне моцна драматызавалася. Перастрэлка доўжылася каля 30 секунд і правяла да 3 смерцяў. Гэта кульмінацыя напружанасці паміж Эрпамі і Клентонамі. У той жа час Галівуд адлюстраваў гэта як выразную бітву паміж добром і злом. А ў рэальнасці гэта было палітычным і асабістым саперніцтвам. Гісторыі пра першапраходцаў, піянераў, якія асвойвалі невядомыя і небяспечныя тэрыторыі, сталі сімваламі мужнасці, настойлівасці, незалежнасці. Гэтыя людзі пераадольвалі шматлікія цяжкасці, суровы клімат, недахоп рэсурсаў і канфлікты з мясцовымі плямёнамі. Усе гэтыя падзеі сталі асновай для шматлікіх легендаў і міфаў. Пра смелых шэрыфаў, небяспечных бандытаў і адважных герояў. Дзікі захад – гэта сімвал амерыканскай ідэнтычнасці, увасабленне ідэалаў свабоды, незалежнасці і прадпрымальніцтва. Аднак і для замежнікаў гэты гістарычны перыяд можа стаць урокам. Гэта гісторыі пра смеласць і настойлівасць, якія дапамагаюць пераадольваць любыя цяжкасці. Гісторыя пра імкненне да свабоды і незалежнасці. Пра культурную разнастайнасць і ўзаемадзеянне. Канфлікты і супрацоўніцтва паміж перасяленцамі мясцовымі паказваюць важнасць разумення і уважлівага стаўлення да розных культур. Міфы і легенды дзікага захаду сфарміраваліся дзякуючы доларавым раманам, газетам, а пазней галівудскім фільмам. Гэтыя гісторыі часта бралі рэальныя падзеі персанажаў і мастацкі ўзмацнялі іх. У гэтых міфаў была свая мэта. Яны адлюстроўвалі каштоўнасці, мары і страхі людзей, якія іх стварылі і спажывалі.
Дзікі захад з яго гісторыі пра адвагу, беззаконне і прыгоды працягвае заставацца магутным сімвалам амерыканскай ідэнтычнасці. Вобразы і сімвалізм дзікага захаду праніклі ў розныя аспекты амерыканскай культуры. Адзін з найбольш значных спосабаў уплыву дзікага захаду на амерыканскую культуру праз кіно і тэлебачанне. Вэстэрны сталі дамінуючым жанрам у 20 стагоддзі, сфарміравалі грамадскае ўяўленне пра дзікі захад. Фільмы часта рамантызавалі дзікі захад, адлюстроўвалі спрошчаную і ідэалізаваную версію. Каўбой у прыватнасці стаў сімвалам адвагі, упэўненасці ў сабе і справядлівасці. Уплыў вэстэрну выходзіць за рамкі забаў. Тэмы і каштоўнасці, адлюстраваныя ў гэтых фільмах, былі прынятыя рознымі культурнымі і палітычнымі рухамі. Ідэя дзікага захаду як месца магчымасці і свабоды знайшла водгук у пакаленняў амерыканцаў. Спадчыну дзікага захаду можна ўбачыць і ў літаратуры. Такія аўтары, як Зейн Грэйс і Луіс Ламур, шмат пісалі пра дзікі захад, стварылі яркія і пераканаўчыя гісторыі. Іх працы спрыялі міфалагізацыі дзікага захаду, змешваючы гістарычныя падзеі з фантастыкай для стварэння легенд. Вобразы дзікага захаду паўплывалі на амерыканскую моду і стыль жыцця, і на сусветную таксама. Заходняя вопратка, каўбойскія капелюшы, боты, джинсы застаюцца папулярнымі і знакавымі. Радэо і кантры працягваюць ушаноўваць традыцыі і дух дзікага захаду. Але спадчына гэтага перыяду не пазбаўленая сваіх складанасцяў. Экспансія на захад абышлася вялікай цаной для індзейскіх плямёнаў, а рамантызаваная версія дзікага захаду часта не звяртае ўвагі на гэтыя суровыя рэаліі і барацьбу, з якой сутыкаюцца карэнныя народы і дагэтуль. Дзякуй, што былі з намі, вы праслухалі фінальны эпізод нашых аўдыёлекцый «Кароткая гісторыя дзікага захаду на палатно».